Прывітанне сябры, хочу зрабіць такі невялічкі агляд, хто я і што я і чым я ўвогуле займаюся, трошку расказаць сваю гісторыю і як я апынулася тут, дзе я апынулася, як я дайшла да таго, да чаго я дайшла. У гэтым відэа я раскажу вельмі коротка пра свой шлях, але, калі ласка, не саромейцеся пісаць мне пытанні, і я буду наступныя відэа рабіць з улікам адказу на гэтыя пытанні. І так, трошку пра мяне. Я мастачка, мастачка з Беларусі. Моя асноўная дзейнасць, маё асобнае такое натхненне гэта выцінанка. Хаця я і графік, і жывапісец, усё гэта я умею рабіць і магу, і раблю даволі добра. У мяне такая класічная мастацкая адукацыя, то бок я скончыла мастацкую школу у тым горадзе, дзе я нарадзілася, у Маладэчне. Скончыла яе на выдатна, потым я паступіла ў Мірскае рэстаўрацыйна-мастацкае вучылішча, якое на той момант толькі-толькі адкрылася і брала другі толькі набор. Гэта быў вельмі такі цікавы досвед у 90-е гады. Я зачапіла якраз на самым пачатку 90-х сваёй вучобай гэты час. І потым, па заканчэнні гэтай рэстаўрацыйна-мастацкай вучэльні, я атрымала спецыяльнасць рэстаўратара. І, канешне, на сённяшні дзень, калі я думаю, як бы склалася маё жыццё, каб я была рэстаўратарам, я разумею, што так, яно бы склалася і, мажліва, вельмі цікава, таму што мне сапраўды была цікавая гэтая справа. І я да гэтага часу люблю старыя рэчы, люблю аднаўляць іх, люблю даваць ім новае жыццё, але гэта ўсё такіх невялічкіх межах і часцей за ўсё толькі па сваім уласным патрэбам. Мажліва, я вам буду некаторыя свае знаходкі паказваць, таму што ў мяне, напрыклад, ёсць вельмі такая старая лялька, аднекуль з краёў далёкага-далёкага ўсходу. Мне хочацца яе таксама адрэстаўраваць, аднавіць, зрабіць, даць ёй другое жыццё. Альбо, напрыклад, я магу ўжываць нейкую для сваёй прасторы, для сваёй майстэрні, ўжываць вельмі старую драўляную мэблю, я гэта люблю, і часам прыходзіцца яе таксама рэстаўраваць. То бок гэта праяўляецца ў такіх дробязях. Але жыццё склалася так, што я пасля паступіла ў Гродзенскі універсітэт і скончыла яго як выкладчыца выяўленчых мастацтва, чарчэння айчыннай сусветнай культуры. Але паралельна з тым, пакуль я вучылася ва ўніверсітэце, я уступіла ў Беларускі саюз майстроў народнай творчасці. Справа ў тым, што адраджэнне беларускай выцінанкі, такое сапраўднае адраджэнне выцінанкі, пачыналася менавіта ў Маладэчне. Вядома, што ў іншых гарадах Беларусі таксама былі адзінкавыя асобы, адзінкавыя мастакі, якія напрыканцы 80-х і пачатку 90-х рабілі выцінанкі. Але вось такі самы буйны цэнтр, які пачаў такую актыўную дзейнасць па развіццю выцінанкі, ён якраз пачынаўся ў Маладэчні. І мне пашчасціла нарадзіцца ў гэтым горадзе. Акрамя гэтага, у Маладэчні нарадзілася вельмі шмат цудоўных мастакоў. І дзякуючы гэтай энергетыцы гэтага месца, у мяне было такое вялікае жаданне займацца гэтай выцінанкай. Але першапачаткова разглядала гэта як хобі. Калі я ўступала ў саюз, Беларускі саюз майстроў народнай творчасці, я ўжо мела пэўны досвед, я ўжо мела пэўную калекцыю выцінанак, таму што без іх бы мяне проста не прынялі б. І неяк так вот лёс склаўся, што крок за крокам, час за часам, і выцінанка стала проста такой неад'емнай часткай майго жыцця. І потым у 2004 годзе, калі ў мяне з'явіўся такі неабмежаваны доступ да інтэрнэта, і з'явілася троху больш вольнага часу, мой сын ужо троху падрос, ён пачаў хадзіць у школу,
І у мяне быў час прысвяціць вот даследаванню гэтай тэмы папяровага выразання ў сусвеце. Зразумела, што тады сеціва інтэрнэта было не так развітае, як зараз, і мае такія пошукі былі вельмі абмежаванымі. Але нават у тыя часы я змагла ўбачыць, што выцінанка гэта даволі распаўсюджаная з'ява ў свеце. То бок яна ёсць шмат у якіх краінах, яна па-рознаму называецца, але што самае для мяне было натхняльнае, тое, што выцінанка, як аказалася, беларуская выцінанка, вельмі унікальная. Нічога нават блізка падобнага у свеце, стылістычна падобнага, тэхналагічна падобнага у свеце просто не сустракаецца. І вось гэта мяне так падчапіла моцна, я зразумела, што вот той шлях, які мне трэба ісці. І я памятаю, як у 2000 годзе, калі была на славянскім базары, тады яшчэ туды прыязджалі сапраўды з розных краін, прыязджалі мастакі, і там ладзіліся такія сапраўдныя міжнародныя конкурсы. І ў 2000 годзе я атрымала просто дыплом удзельніка, таму што больш не было ніводнага чалавека, хто б туды прыехаў на конкурс з выцінанкамі. І я памятаю, як я тлумачыла ўсім людзям, што гэта такое. Але час ідзе, і ў 2024 годзе, то бок усяго 24 гады, беларускую выцінанку ўключаюць у спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА. То бок гэта вельмі вялікі шлях, я вельмі радая, што я датычная да гэтага шляху, што я прыклала таксама прамыя намаганні для таго, каб это было не толькі сваёй творчасцю, але і сваёй дзейнасцю ў якасці загадчыцы секцыі выцінанкі Беларускага саюза майстроў народнай творчасці. Загадчыцай секцыі я стала ў 2010 годзе і была да 22-го. Да таго году, калі я прыехала ў Злучаныя Штаты. Зараз я жыву ў Злучаных Штатах, працягваю займацца выцінанкай. Гэта мой такі асноўны від дзейнасці, і гэта і надалей моя такая мэта, моя доўгатэрміновая мэта, да якой я іду, таму што зараз я для сябе такія трошку іншыя далягляды намалявала выцінанкавыя. Але калі так трошачку яшчэ пайсці назад, і мы так пераскочылі адразу з 2004, 10 до 22. Вось у гэтым прамежку з 24 по 22, пакуль я была ў Беларусі, ад моманту прыняцця вот этого рашэння, што я хочу займацца выцінанкай, а потым у 2006 годзе увогуле, калі ў мяне нарадзілася дачка, мне таксама быў такі перыяд, калі яна спала даволі добра, і я мела так трошку вольнага часу. Мамы мяне зразумеюць, которые маюць дзяцей, то я была вельмі шчаслівая зноў займацца выцінанкай. І тады нават мае працы стылістычна змяніліся, яны сталі больш пластычнымі, таму што да гэтага мае выцінанкі былі больш геаметрычныя. І крок за крокам у 2006 я атрымліваю дзяржаўную стыпендыю за свае дасягненні, за свой шлях у беларускай выцінанцы, за тое, што я раблю для беларускай культуры. У 2010 мяне запрашаюць быць загадчыцай секцыі выцінанкі Беларускага саюза майстроў народнай творчасці. У 2012 я атрымліваю званне народнага майстра Беларусі, менавіта дзякуючы сваёй гэтай дзейнасці. Паралельна з гэтым я ствараю калекцыі цікавыя з гістарычнымі асобамі Беларусі. У 2011-2012 я зрабіла калекцыю всеагульнай дэкларацыі правоў чалавека у выцінанцы. Гэта таксама вельмі унікальная калекцыя. Прынамсі, я не чула нічога падобнага, як было зроблена ў іншых краінах, менавіта калі выкарыстоўваючы народнае мастацтва у сучасным такім абрамленні, у сучаснай інтэрпрэтацыі, і спалучаюць гэта ўсё і менавіта ілюструюць
гэты міжнародны дакумент. І пасля у 20-м годзе, калі я нарэшце знайшла дом сваёй мары, я пачала працу над стварэннем музея выцінанкі. У 21-м годзе музей выцінанкі быў адкрыты на пачатку года, і у той жа год у музей паехалі людзі. Прыязджалі экскурсіі на дзень, на два, быў праведзены папер-пленэр, калі прыехала некалькі чалавек. І гэта было цягам 3 дзён, такое вельмі цікавае мерапрыемства, калі мы і паперу рабілі, і выцінанкі выразалі, і такія псіхалагічныя сесіі былі, таму што выцінанка вельмі цікавы інструмент для такой працы. І я магу расказаць пра гэта ў сваім відэа наступным, у адным з наступных. Таму, калі ласка, пішыце вашы пажаданні, пытанні, я буду старацца на іх адказваць, каб вам таксама было цікава гэтае відэо глядзець. Ну вось, а далей, што здарылася, то здарылася, і ў 22-м годзе найперш я прыехала ў Злучаныя Штаты, не плануючы тут заставацца, але сітуацыя, мы ўсе ведаем, мянялася не ў лепшую сторону ўсе гэтыя гады, і вельмі доўгі час я была ў такім падаўленым стане, і я хочу сказаць, што толькі вось апошніх некалькі месяцаў я пачынаю адчуваць у сябе вось гэта сваё натуральнае пачуццё, што я ў сваім целе, што я сама ў сабе, што я жыву ў гэтым свеце. Зараз, прынамсі, 26-й год. Так, то бок 4 доўгія гады, якія спатрэбіліся на тое, каб прыняць вот тую рэальнасць, якая ёсць вакол мяне. І я хочу сказаць, што менавіта выцінанка, менавіта мая творчасць дапамагла прайсці мне ўсё гэта. Я гэты канал зараз хочу падтрымліваць такімі відэо сваімі, якія пакажуць жыццё мастачкі, не як жыццё мастачкі, а жыццё чалавека, які не можа быць не мастаком. Мы все думаем, что мастацтва — это креатив, это творчесть, это все такое вот ля-ля-бла-бла, что мастак вітае ў аблоках. Насамрэч не, мастаку мажліва яшчэ больш цяжэй, чым іншым людзям, таму што вось гэтыя душэўныя парывы, душэўныя патрабаванні, яны не хочуць уключацца ў гэту руціну, у гэтую рэальнасць гэтага свету, але ты не мусіш адгароджвацца ад гэтай рэальнасці. Мастак не мусіць жыць дзесьці ў пячоры. То бок роля мастака ў тым ліку у тым, каб аб'ядноўваць вось гэту рэчаіснасць з сваім вот этим вот баченнем іншым, трошку не такім, як у, можа, звычайных людзей, якія мастацтвам не займаюцца. І таму я хочу паказаць, як я спрабую аб'ядноўваць вось гэту бытавую руціну, сацыяльную руціну і
усе жыццёвыя клопаты, жыццёвыя праблемы, якія здараюцца со сваім менавіта вот этими душевнымі парывамі. Таму запрашаю, калі ласка, пакідаць каментары і ставіць лайки, зразумела. Таксама чакаю ваши пытанні для таго, каб я магла рабіць больш цікавымі і актуальнымі відэо наступныя. Я, конечно, буду старацца расказваць пра свае нейкія цікавыя знаходкі тут у Штатах. Наперадзе у мяне вельмі буйны перыяд фестываляў, пачынаецца ён з верасня. У верасні у мяне адбудзецца беларускі фестываль у Філадельфіі, куды я паеду са сваімі працамі ўжо 3-й год. Потым будзе выстава ва ўкраінскай царкве, на якой я прадстаўлю свае выцінанкі, і гэта выстава будзе прысвечана памяці Дар'і Алёшкінай, украінскай мастачкі, якая памерла вельмі ў маладым узросце. І я лічу яе адной з першых сусветных мастачак, не толькі ў папяровым выразанні, а ўвогуле як мастачку. І мне нават цяжка зараз размаўляць пра гэта, горла сціскаецца, таму што вот толькі днямі яна адправілася да анёлаў. У кастрычніку ў мяне таксама будуць 2 вельмі цікавых фестывалі у Вірджыніі. На адным з іх у маі гэтага ж года я атрымала адну са сваіх першых узнагарод. І у лістападзе у мяне будуць 2 готык фестывалі. То бок на гэтай фестывалі гэта тэматычныя мерапрыемствы, і на гэтай фестывалі я паеду са сваімі такімі міфічнымі і часам трошку жахлівымі выцінанкамі. Ну, снежань, калядны час. Мажліва, там у мяне яшчэ плануецца у Балтіморы і каля Балтімора парачка маркетаў, Christmas markets. І я у сваіх відэо буду старацца зрабіць нейкія рэпартажы, зняць кавалачкі, як гэта тут адбываецца і якое яно мастацтва ў Злучаных Штатах, як яно выглядае, каб нейкі спосаб вашы ілюзіі можа разбіць, можа падтрымаць, дзе праўда, дзе неправда, і каб рэальна вы ўяўлялі, ну, прынамсі маімі вачамі, каб вы маглі пабачыць гэтую рэчаіснасць, мастацкую рэчаіснасць беларускага мастака ў Злучаных Штатах Амерыкі.